Вось я вам пачвары. Не догоните. Ах, вы так, а я так. А тут у меня будет стоять канапа. О, и великий вазон с кветкой. Ура! Перемога, перемога. Кто молодчина? Я молодчина. И каб мои компьютерные человечки были модными, выберу им прихожие одежды. Добрый вечер, деточки мои любые кветочки. Привитание Топа и Яна. А я обойду, обойду, обойду. Ну что, слабо? Не, эта сукенка не подойдет, лепи иншую. О! Топочка, Яночка, вы меня чуете? Не? Цікава, ці зауважаць яны, калі я зраблю ось так. Топа, твоя машинка поехала к тебе. Опа! Ну як? Вы хуткі, а я яшчэ хутчэйшы. Я уже близко. Не зважає. А Яна. Так. Мама Яна. Мама Яна. Я пойду гулять. Одна. Ой, я ж забыла вечеру своим компьютерным человечком сготовать. Так, я зараз. Зараз, зараз, зараз. І Яна таксама нічога не заўважае, акрамя свайго камп'ютара. Тады паспрабуем так. А я вас так. Ура! Я прайшоў новы ўзровень! Так, павячэралі, а зараз на прагулку. Вось дык, ну, нічога не бачаць і не чуюць. Трэба ратаваць нашу Топу і Яну. Топачка, прывітання! Дядуля, добрадзей, гэта вы! Я, прывітання! Яна! Яна, добры вечар! Ой, дядулечка, добры вечар! А калі вы прыйшлі? Ой, даўно, дзеткі мае, даўно. Вунь гледачы бачылі. А я вас не заўважыў. І я чамусьці. І не дзіва. Вы ж не маглі адарвацца ад камп'ютараў. Яны ледзь не праглынулі вас. Ну, вы скажаце, праглынулі. Просто гульня ў мяне вельмі цікавая. А ў мяне? Цікавіше за Топаву. Не, у мяне лепшая. У мяне. Стойце, не сварыцеся. Лепей скажыце, і вы даўно так гуляеце? Я з самай раніцы. Ой. А я з учора увесь вечар до самай ночы гуляла, і сёння так сама. А я за тое 15 узроўняў прайшоў. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну чаму? Ого-го! Будзе вам ого-го, калі пачнуцца праблемы. Якія праблемы? Ды чаго? Ды за вашых камп'ютараў. Хіба ж можна столькі перад імі сядзець і раніцай, і ўвечары? А што можа здарыць? Ой, па-першае, сапсуяце зрок і давядзецца насіць акуляры. Як вам? Менавіта. А па-другое, спінкі вашы стануць сутулымі, ручкі, ножкі кволымі, і вось так пачнуць дрыжаць. Як у вас? Дядуля, добрадзей, так вы што, самі за камп'ютарам доўга сядзелі? Ды не, просто я многа гадоў пражыў, а вы ж маладзенькія і можаце стаць за камп'ютараў такімі ж раней часу. Ось як! Жах! Не-не-не! Мы так не хочам! Не хочам! Што рабіць? Той, дарагі мае, ўсё вельмі-вельмі проста. Самае галоўнае, скласці правільны расклад.
Пагулялі паўгадзінкі, зрабілі перапынак. Нечым іншым трэба заняцца. Напрыклад, кніжачку пачытаць. О, кніжка вельмі добра, але не пасля камп'ютара. Сапраўды, і там амаль не рухаешся. Правільна, лепей выбраць нешта іншае. О, футбол падыдзе, ці іншая спартыўная гульня. Цудоўна падыдзе. А гульня з сапраўднымі лялькамі ці на пляцоўцы сяброўкамі? Таксама выдатна. Галоўнае, каб вочкі, спінкі, ручкі рухаліся. Зразумела. А давайте зараз жа і пазаймаемся. Да давайте. Бо у мяне сапраўды спінка забалела ад сядзення. А у мяне вочкі. Зараз усё выправім. Паўтарайце за мной. Раз, два. Раз, два. Три, чотири. Три, чотири. А тепер раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Суд, я после нашей физкульт-минутки такая бадёрая стала, и вочки боли не болят. А у меня спинка зусим прошла. Ой, я вельми рады. Так это совсем не тяжко такие правила выконывать. Так, посадил за компом, поставил его на паузу. Займися нечем иншим. А после перепынку знов крыху погулять можно. До нового перепынку. Правильно, мои любые, вы молодцы. И тады будет все добро. Обовязково. Ой, дякую вам, дядуля добродей, за науку. Калі ласка, мае дарагія. Мы будзем усё старанна выконваць. Праўда, сябры? О, чулі! Глядачы таксама згадзіліся. Гэта проста цудоўна. А цяпер, пасля таго, як мы пазаймаліся, можна зноў пагуляць? У мяне іншая прапанова. Якая? Усё адкладзем на заўтра, а сёння глядзім мультфільм. А, гэта прапанова нам падабаецца. Прымаецца. Ну, вось і ўсё. А зараз час ісці адпачываць. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Добрай ночы, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Разом с нами за...
Малюбайте.